Часта людзі думаюць, што праваабарона гэта з'ява апошніх дзесяцігоддзяў. Але што, калі я скажу вам, што ў 19 стагоддзі ў Беларусі існавала разгалінаваная сетка таемнай салідарнасці. Людзі, якія самі былі абмежаваныя ў правах, змагаліся за правы іншых. Вітаю, сябры! Мяне завуць Юрась. І сёння мы разам з праваабарончым цэнтрам «Весна» разберем, як нараджалася праваабарончая салідарнасць беларусаў у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя. Подписывайтесь на канал «Весны» і пакідайце падабайкі, калі гэта для вас бяспечна. Пачынаем. 1864 год. Кастусь Каліноўскі пакараны смерцю. Паўстанне задушанае. Тысячы беларусаў у турмах і высылках. Улада святкуе перамогу, разлічваючы на цішыню. Але акурат у гэты час на руінах паўстання нараджаецца тое, што мы сёння называем праваабаронай. Галоўнай мэтай было не пакінуць ахвяраў рэпрэсію бядзе. Пасля паўстання 63-го году Менск ператварыўся ў горад страху. Але менавіта тут паўстае постаць Апалінарыя Петроўскага, адваката, якога сёння мы б назвалі праваабаронцам. Апалінарый Петроўскі ёсць вельмі цікавай фігурай у беларускай гісторыі, якую сёння называюць адвакатам паўстанцаў. Калі мы гаворым пра праваабарону, ён адзін з першых, хто паказаў, што закон можна выкарыстоўваць як інструмент абароны ад беззаконня, калі гэты закон нават і не збіраўся абараняць паўстанцаў. Апалінарый Петроўскі быў прысяжным павераным у Менску ў сярэдзіне 19 стагоддзя, акурат час пасля паўстання, калі ў Беларусі панаваў рэжым мурав'ёва-вешальніка. Варункі працы адвакатаў тады былі жахлівымі. Любую абарону паўстанцаў улады маглі ўспрыняць як саўдзел у дзяржаўнай здрадзе. Петроўскі стварыў цэлую сістэму выжывання для рэпрэсаваных. Ён дасканала ведаў бюракратычныя працэдуры, пісаў бясконцыя старанні аб змякчэнні прысудаў, аб пераглядзе справаў, аб замене высылкі ў Сібір на больш мяккія варункі. Ён даслоўна заваліў канцылярыі генерал-губернатара скаргамі. Адвакат разумеў, што рэжым хоча сцерці імёны ахвяраў. Ён збіраў дакументы, сведчанні і спісы арыштаваных, што пазней дазволіла гісторыкам аднавіць праўду пра маштабы рэпрэсіяў, прынамсі на Меншчыне. У той час судовыя працэсы часта былі закрытымі і хуткімі. Петроўскі патрабаваў выканання працэсуальных нормаў. Напрыклад, допыту сведак, наяўнасці доказаў, што раздражняла ўладу, бо яна хацела праводзіць расправы свабодна і без фармальнасцяў. Ён дасканала ведаў законы расійскай імперыі і выкарыстоўваў кожную кропку ў працэсуальным кодексе, каб ратаваць паўстанцаў ад сібірскай катаргі. Мы ўважаем Петроўскага праваабаронцам, бо ён не мог не разумець, што ягоная пазіцыя робіць яго мішэнню для паліцыі. За сталую абарону паўстанцаў яго неаднаразова выклікалі на допыты і спрабавалі пазбавіць ліцэнзіі адваката. Для Петроўскага ішлі сем'і тых, хто знік у турмах. Ён стаў для іх адзінай надзеяй. Ён выступаў як пасярэднік паміж чалавечай роспаччу і бяздушнай дзяржаўнай машынай. Напрыклад, Петроўскі дамогся перагляду справы групы маладых людзей, якіх абвінавачвалі ў падбухторманні для бунту. Ён зацягнуў працэс на месяцы, патрабуючы сведак, якіх не было, і тым самым даў час іншым удзельнікам групы ўцячы за мяжу. У гэты самы момант у гарадах з'яўляюцца арганізацыі, якія дзейнічаюць пад шыльдамі дабрачынных таварыстваў, а напраўду дапамагаюць пацярпелым ад рэпрэсіяў. Яны збіраюць грошы на выжыванне сем'яў тых, каго саслалі ў Сібір. Як дапамагчы вязню і не сесці ў турму самому? Адказ – легалізацыя. Дабрачынныя таварыствы ў Менску і Вільні існавалі афіцыйна. Яны павінны былі дапамагаць бедным, сіротам і хворам. Але ў пасляпаўстанцкіх гадах дапамога была патрэбная сем'ям паўстанцаў. Бацькі загінулі, маёнткі канфіскаваныя, удовы і жонкі сасланых засталіся без сродкаў на існаванне. Дабрачынныя таварыствы сталі для іх адзіным ратункам. Вільня стала цэнтрам каардынацыі падобных суполак. Тут дзейнічалі жаночыя гурткі, пра которые ў нас ёсць асобны ролік. Гэта была дакладна выбудаваная сістэма. Каля віленскіх турмаў удзельнікі гурткоў штодня збіраліся пад прыкрыццём наведвання касцёлаў. Яны мелі спісы тых, каго будуць перавозіць. Калі зняволены пакідаў Вільню, яго ўжо чакалі ў наступным месцы. Там быў іншы удзельнік таварыства, які меў падрыхтаваны пакунак з сухарамі, цёплай белізнай і, што было найважнейшым, лістамі ад сям'і.
Гэта быў праўдзівы ратунак для ўзняцця маральнага стану вязня. Але вечна хавацца за шыльдай дабрачыннасці было немагчыма. Паліцыя пачала падазраваць, чаму ў некаторых бедных сем'ях раптам з'яўляюцца грошы. Пачаліся ператрусы. Многія ўдзельнікі таварыстваў самі апынуліся пад наглядам паліцыі, некаторых адправілі ў высылку. Гэтыя таварыствы дапамагалі сем'ям, якія праз 40 гадоў сталі ядром беларускага нацыянальнага адраджэння, як, напрыклад, сям'я Луцкевічаў. Ян Баліслаў Луцкевіч, чыгуначнік і сябра пісьменніка Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча, быў патрыётам і ўдзельнікам паўстання 1863 году. Але ж большую вядомасць гэтай фаміліі ў Беларусі прынеслі ягоныя сыны, рухавікі беларускага адраджэння Іван і Антон Луцкевічы. Пасля паўстанцкага 19 стагоддзя прыходзіць не менш багатая на падзеі 20-е. 1905 год. Менск гудзе ад пратэстаў, арышты ідуць сотнямі, турмы перапоўненыя, умовы ўтрымання жахлівыя. Але ў гэтым хаосе з'яўляецца нешта новае. Арганізацыя, якая не лякуе раны ад вайны, абароніць тых, каго дзяржава абвесціла ворагамі. Паралельна з дзяржаўным у расійскай імперыі ўзнік палітычны чырвоны крыж. Гэтая арганізацыя спрабавала стаць шчытом для палітвязняў на беларускіх землях. Гэта наўпросты папярэднік сучаснай праваабароны. У Менску, Віцебску і Магілёве ўзнікаюць мясцовыя камітэты палітычнага чырвонага крыжа. Гэта была сетка энтузіястаў, якія дзейнічалі пад прыкрыццём дабрачыннасці. Яны працавалі на перадачы, збіралі грошы на ежу і лекі. Самае галоўнае, яны першымі пачалі весці статыстыку рэпрэсій. Чаму не дапамагаў звычайны чырвоны крыж? Афіцыйная арганізацыя была звязана з уладай і дапамагала толькі легітымным пацярпелым, напрыклад, жаўнерам. Анархісты, эсэры, бундаўцы, усе яны апынуліся па-за бортам. Праца палітычнага чырвонага крыжа, далей ПЧК, гэта штодзённы вычын. Уявіце, мароз, зіма. Актывісты арганізацыі стаяць пад мурамі пішалаўскага замку. У іхных торбах хлеб, гарбата, цёплыя шкарпэткі. Але перадача – гэта толькі палова справы. Галоўным было дамагчыся доступу адвакатаў. ПЧК збіраў грошы ў неабыякавых рабочых. Гэта быў вельмі цікавы сацыяльны эксперымент. Звычайныя рабочыя аддавалі свае апошнія грошы, каб нанаць найлепшага адваката для свайго таварыша. ПЧК ў Беларусі таксама арганізоўваў падземную пошту. Лісты ад вязняў, напісаныя на дробных паперках, выносіліся на волю, капіяваліся і разыходзіліся па ўсёй імперыі. Пасля рэвалюцыі 1917 году здавалася, што ПЧК перамог, але прыйшлі новыя часы. У 1920-е гады гэтая арганізацыя ў БССР яшчэ нейкі час існавала, але бальшавікі не маглі дапусціць існавання нейкай незалежнай ад дзяржавы арганізацыі, якая дапамагае палітычным. У 30-е гады кола сціснулася. Большасць сябраў палітычнага чырвонага крыжа самі апынуліся ў лагерах ці былі расстраляныя. Арганізацыя была ліквідаваная, а ейныя архівы канфіскаваныя або знішчаныя. Гэта быў досвед. У таталітарнай сістэме праваабарона становіцца злачынствам. Чаму важна памятаць пра палітычны чырвоны крыж? Бо яны паказалі, што нават у найцямнейшыя часы салідарнасць магчымая. Ну а што мы можам вынесці з гэтага сёння? Што ўзаемадапамога і шчырая дабрачыннасць – гэта акты грамадзянскай пазіцыі. Цяжкія 19 і 20 стагоддзі на беларускіх землях паказалі, што нават калі ў дзяржаве усталявалася дыктатура, грамадства можа выжыць, калі яно гатовае дзяліцца апошнім і дзейнічаць арганізавана. Гэта была першая сапраўдная школа беларускай салідарнасці. Дзякуй, што зазірнулі ў гэтую тэму разам з намі. Падпісвайцеся на канал Вясны, каб дазнавацца пра цікавінкі беларускай гісторыі. Пакідайце падабайкі і каментары, вядома, калі для вас гэта бяспечна. І да сустрэчы ў наступных выпусках.